больш і больш становіцца тых, хто піша на беларускай мове. І калі я гляджу на тое, што навокал робіцца, то розум кажа, нічого, ўсё, канец. Але Бог сказаў, што гэта спатрэбіцца. Таму я веру больш не таму, што я бачу і чую, а таму, што жывы Бог сказаў. І вось я працую над словом. Цяжка было вярнуцца на беларускай мову за такі працяглы час. Але Бог мне даў моцы, сілы, сяброў. І я вельмі задаволен і шчаслівы тым, што я сёння магу пісаць пра жыццё, пра Бога, пра сябе. Вось такім чынам у паэзіі. Ну, вось як в асноўным я такую вот інфармацыю перадаў. І я яшчэ хочу наперед сказаць, што у мяне есть такое жаданне на сэрцы. Я і святар, я яшчэ і біскуп Гомельскай вобласці, царквей гомельскіх царквей. У нас 63 царквы под моим кіраўніцтвам. І я хацеў памаліцца за ўсіх вас, калі вы не супраць гэтага. Каб Бог даў вам такое натхненне і веру, і вы ўспрынялі сэрцам, што тое, што вы робіце, гэта Богу патрэбна і людзям патрэбна, і будзе перамога. Не супраць? Калі нас. Не супраць. Боже, у час нуды, у час імжы, калі ніхто не дапаможа, ты мне адзін дапамажы. Параду дай мне, мілы Божа, на ўсе пытанні адкажы. Як падказаць, ніхто не можа. Ты мне парадь, дапамажы. Мяне вучы, нязменны Божа, як трэба дні свае пражыць. І міласэрна, і прыгожа, ты мне адзін дапамажы. Дапамажы, магутны Божа, дайсці да вечнай мяжы, дзе ўжо ніхто не дапаможа. Ты мне тады дапамажы. Ну, а вось такі яшчэ філасафічны верш, называецца «Араты». Хай пасецца конь на лузе ноччу, бо яму цэлы дзень араць у плузе поле дзірвану. Адпачне няхай скаціна, кажа гаспадар, і назаўтра хварасцінай гоніць на папар. І за дзень каню разору як бы не скрывіць, калі ж скрывіць без разбору, будуць гнаць і біць. Па жыцці нідзе не збочыць, вось яго закон. У свабодзе цёмнай ночы радуецца конь. Ну, і яшчэ такі верш жалейка аб стане душы, калі-нікалі бывае смутак і цяжар. І вось атрымаўся такі верш жалейка. Хацеў бы на жалейцы я зайграць, усю тугу душэўную агучыць, адплакацца за ўсё, адсумаваць, каб болей іншых і сябе не мучыць. Хай разляціцца той мінорны гук над паплавамі, дзе сканала лета, дзе між травінак сетку тчэ павук, дзе туманы, нібыта шлейф каметы, а в глыбіню спустошанай душы прольюцца гукі радасці, былекі, там заўсёды ў зболенай цішы шукаю для душы сваёй жалейкі. Ну, яшчэ такі верш пра сяброў. Это матыў, евангельскі матыў, пра здатнікаў, пра сяброў. Пра Евангелие наш успамін,
не сумели 12 з'яднацца, але здраднік быў толькі адзін, а сяброў у Хрыста 11. Прыйдзе роспач на колькі гадзін, а ні з кім не захочацца знацца, супакойся, бо Юда адзін, а сяброў у цябе 11. Мноства ёсць нешчаслівых навін, зноў паявіцца хрыстапрадаўца. Разумей, будзе Юда адзін, а сяброў для цябе 11. 10 раз больше. Ну, вот когда вы же там от кого не 11, а больше сказать. Не, ну я то мотив евангельский, что 11 верных Богу Христу зостались. Ну вот еще такие, это уже третий сборник, это был другие, ну першого нема, не вы промовляли. Вот, это третий сборник в минулом году. Он вышел, называется «Насуперак». Почему насуперак? Потому что усе питания, які тут уздымаюцца, у концы есть нечто, что на папярок. И он включает в себе первые верши, лирику, и другая частка – это гумор. Ну, про верши я уже прочитал, а зараз что-нибудь с гумору прочитаю из этой частки. Ну, почну с того, что называется сватанье. Жить одному, коли стары, непросто, казав дядок гадков под 90. Знайшов бабулечку і, ніби молодий, пайшов один ёй да яе ў сваты. Паўдня проговорили можа, а як пришел домов, о Божа, не успомнить, что сказала, так ці не. Расчарованы ходит нібы ў сне, телефонуе бабцу заняпала. Не памятаю, что ты мне сказала. И она же от радости ему. Я отказала так, але кому? Скажи мне, чей это звонок? Ось так то и сватался дядок. Ну, такая тема, только я уже там, у моим папацу. Ваша верш, по-моему, был Вожику. Нет, может, я не Вот, помню. ну все. Друковали уже. Может, так и знаю. Я думала, что это вы с той самой. Ну, не даю. Може, хто де як. А на яку тему ви любите найбільше писати? Ну, я не тяжко, я про все пишу. Мне сегодня такое здається, що куди не погляджу, так поезія. Я пишу, ну, вот таких. Ну, а зараз такая, як басня, газета. Хвалилася вчорашняя газета. Не забыться мне про гэта. Учора па мяне, нібы святла полоска, была чарга на плошчы ля кіёска. І кожны, хто купляў мяне, зусім не турбаваўся аб цане. Усё ж прыемная хвіліна славы. Ды сёння хтось шпурнуў пад лаву яе як непатрэбную, калі навіны ужо вядомыя на ўсю краіну. Газета сёння рухавік культуры, на завтра ўжо яна макулатура. Докладно, абсолютно. Ну, яшчэ такі, аброць. Аброць уздзелі людзі на коня. Той ганарыцца стаў штодня. Які ў аброці выгляд маю хвацкі, да твару мне такія цацкі. Не быў коня, і сапраўды ёсць твар. Глядзіце вось, які аксесуар. Са скуры ўсё, сапраўднай, на заклёпках. А тут наездник, скок, торопка, вуздечку натягнув і вось, коняку мулка не вырэжа штось. Якая прыгажосць там не была, а броць заўсёды кабала. Ну, яшчэ такі дыпламант. Сын інжынер прывёз дыплом, дык бацька ўсіх сяброў сабраў, яму ён нафталік вядомы свае ўсе справы перадаў.
Аматар новых тэхналогій, сын паламаў бацькоўскі лад, маўляў, навука мае ногі, а бацька крочыць не ў папа. Але аднойчы хлопец хвацкі, як стаў фонтан няспынна біць, прыбег узрушаны да бацькі, не ведаю, што мне рабіць. І бацька мудры раззлавана, не патураючы ані, сказаў: пробоину фонтана возьми и дипломами заткни. Трапно, вельми трапно. Ну, критика, я ще таки верю. Была такая риса у человека – критиковать у всех. У всех калеки, а ён один сапраўдны эталон. Аднойчы на выставу ён прыйшоў і ад парога, убачыўшы карціну, вельмі строга пачаў крытыкаваць. Хто гэта напісаў? А жонка цяне за рукав, дык шэпче: гэта не карціна, люстра. Тут ён пачырванелы густа нарэшце зразумеў, сябе крытыкаваў. Ну вось такія. Яшчэ ці хопіць уже? Хочем. Вуголля. У Біблії, посланні до римлянам, написано так. Итак, калі ворог твой голодний, накорми його. Робячи так, ти збереш йому на голову гарячої вугалі. Одна кабета усхвалявана дужа, до пастора прийшла просить за мужа. Со слов яе: такі ён непокорный, такі бездушный і непомірковний. Святар на зразумелій мові окреслив ёй життєві основи і так сказав: полепшає калі, на голову збереш ти вугалі. Ой, дякуй, пастор, вам хочу сказать, я спробовала кіпнем обдавать, а про вуголля сьогодні поспробую. Як правді Божий научить такой? Ну і ще таки про капелюш. Хвалився капелюш, який я здатний. Сяджу на голове людей выдатно. Не, я не абы что, мой лёс ад веку подкресливать интеллигентность человека. Я працу вельми важную здзяйсняю. Я человечий розум прикрываю. Яшчэ скажу, калі хто недалека, я над крыху вышэй за человека. Але чаму в народе звычку маюць? Вітаюцца, дык капелюш здымаюць. Ну, яшчэ... Ну, вот такі 100-й раз. Гісторыя такая. Жылі суседзі ў вёсцы, плот да плота. І добрую адзін з іх меў турботу. У Бога верыў ён таму цярпенні, другога запрашаў з ім на служэнне. А той штораз яму адказваў: не. Жыццё ішло, і неяк па вясне няверніка сусед паклікаў зноў. І той згадзіўся, разам з ім пайшоў. Пасля служэння вернікам сказаў: якога мне суседа Бог паслаў. Цярплівасцю хацеў яго праверыць, ці Богу па-сапраўднаму ён верыць, ці хопіць яму сілы зноў і зноў мяне ў царкву паклікаць 100 разоў. І сёння, людцы, я прыйшоў да вас, бо ён мяне паклікаў 100-й раз. Ну, вось такія вершы, тое, што... А у Божику друкуецеся? Не, яшчэ не. Вы там, вы знаете, вельми был выдатный поэт Павел Соколович, царство ему небесное, помер вось недавно поза тым тыдні. Вельми добрый. Я яшчэ так не вельмі в некоторых газетах. Я з ним знайома особисто. Проводил меня хорошо, такий выдатный человек, толерантный такий, як наш Сырыца. Тоже очень добрый человек. Я хочу сказать, знаете, вот такие вот Павел Соколович, такой добрый, такой уважливый. Вы знаете, я приехала в редакцию, так они меня и накормили,
Ён мяне і праводзіў, слухайце. І яшчэ запытаў, ці можа куди треба яшчэ мне. Праводзіў, да, вельмі добры чалавек. Но ось не стала нядаўна яго. Ну, але бачите, якую память покинул. Царство небесное ему, царство небесное ему. Ну, я прочитаю еще один из этого, из частки, что называется гумор. «Ішов щасливий чоловік до хати. На сході був він у своїй церкві. Там він отчув, між нами Бог живе. Там для душі спожитку взяв багато. Узнесли дух з небесної познакой, світло його на тварі виявляв. Ішов той чоловік і розважав. І раптом з-под ворот чужих собака зненацьку налетів і гав-гав-гав. І на тобі з глибінь душі святої одразу полилося все лихое, і он бридкословив і собаку кляв. Духовності справдную ознаку дать може і якийсь собак. Вельми добре прочитати. Ну, Людям усім, бо хорошо. Слухайте. Ну так вот все да, хорошо пишете, что, ну, мне здається, у вас буде велика аудиторія. Кондрат красиво, правда? Ну, я ще, видите, я ще так не, А вы, не так, зовсім а вы освоїв. так и начинаете. Вы одразу напишите вот этот Йожешу адрес. І вони- Ну, добре, я думаю, Там в Зарецкая ближайший час. зараз редактор головний. Ну, не древная женщина, ну вот Сакович был неземный редактор. Ну, а зараз ось наступний зборник називається «Доти в будучині». І він зміщає в себе першу частку – це лірика, і друга частка – образки. Я почав звертатися до прозы. Тому я прочитаю, ну, напевно, прочитаю такий вірш, опошній в цей час, «Експеримент». Експеримент у межах континента ракой лилася за ідею кров. Ляпили з мужиков інтелігентів, з інтелігенції робили мужиков. У засені архівних документів кричить народний голос між радков. У городах нема інтелігентів, амаль не стало у вёсцы мужиков. А з нового людського контингенту, який до комунізму з шпаркою йшов, заместо мужиков-інтелігентів став клас інтелігентних мужиков. Пройшло 100 років. У межах континента експеримент зміняльний не пройшов. Знов треба одраджати інтелігентів, як підтримати працовних мужиков. Ну, а тут уже такие невеликие истории. Ось, я прочитаю ось, некоторые из них. «Мои боровики». У осень поехали с сябром по грибы. Грибов у той год было не вельми много, але як постараться, можно было назбирать, а хотелось знайти менавіта боровиков. Облюбовавшись сонник, разошлись в разные боки. И тут здарилося со мной непредсказальное. Вострый боль маланкой ударил в поясницу, потемнело в очах, и я опустился на карач. Что робить? Пересильваючи боль, подполз до сосны, обнял древо и поволі поднялся, осторожно рушив до машины. И тут убачив. Такое убачить у той год было сапраўдным цудом. На полянце сидели 4 такие пригожие боровики. Я глядел на их с удивлением и великой радостью, ведомой только грибнику. Одно не ведав, як узять их. Раптом пришло дивное помкнение. Я лег на землю, тваром до грибов. Адчув, упершыню адчув тое, что немагчыма звераць нават ходячы па лесе. Асаблівы водар, складзены з паху зямлі, баравіка і старой ігліцы. Некалькі хвілін я дыхаў на поўныя грудзі, потым зрэзам
Ножом лясное багацце паволі падняўся і пакрочыў да машыны, і боль здаваўся не такім пякучым, нібыта я нечакана ачуняў. Імкліва праходзіць час, а я яшчэ дагэтуль памятаю той момант і водар, складзены з паху зямлі, баравіка і старой ігліцы, водар роднай зямлі. Кожную ноч сніліся барыкі. Ну, не кожную ноч, але ось адчуванне такое, нават і сёння, но не забываю. А і мне так кожную ноч сніліся. Тады пасля того, як я побачила ті барыкі. Шэры мох, а на ім чорненькие головочки. Ой, вы знаете, это такая цуда, что калі б это на ўсё жыццё захавалася, то лепшага нема такого, знаете, ну, радости лепшей, чым такая вещь. Ой, вельмі добра. Ну, а зараз я еще прочитаю про каханне. Коли хопит, так вы скажите хопит. Нет. Вот. Я не хотел бы много часу забирать у вас. Приехали сюда послушать. Да. Каханне. Это про моего дядулю и бабулю. Дед был старейший на 2 года, высокий и зграбный, неторопкий и разважливый, на голову выше свою жонка. Бабуля вельми рухавая, працавітая жанчына. Не глядячи на другую групу інвалідності, яна завіхалася ў хаце і ў двары нібы маладая. Цікаво было назіраць, як яны часам закахана сварыліся. У той сварцы не было злосці, усё выглядала на гульню. Вось дзед зрабіў штосьці не так, як яна хацела, тады бабуля па-мацярынску пачынае ўшчуваць яго. Ён бярэцца апраўдацца, яна яшчэ больш да яго, і тут дзед замаўкаў, толькі дзіўна пухкаў вуснамі, нібы змагаючы зразумеў, што за нешта зачапіўся, бо не адчуваў знаёмых тузанняў, якія робіць рыба, калі ён яе падчэпіш. Якое ж было яго здзіўленне, калі выцягнуў на берег той няшчасны туфель на левую нагу. Крышачку не хапіла веры, таму ехаць да хаты ўсё-такі давялося босым па горадзе. Ну, вось такія історії, такая шоза. Пригожа написано. А вот можно еще вот открыть. Про лаянка, про лаянку. Між людьми нередко узникают лаянки. Назирать за этим нават цікаво. Спочатку нічого собі говорять, позирають один одному у твар, затым узмацняется голос, до гаворки долучаются руки, и не разумеешь, про что спрачаются, а больше чувать надрывное гау-гау, прислухаешься сапраўды нібы собаки, каб тебе гау-гау, я тебе гау-гау-гау. И так долго, и так непригожа, калі нават добра набрэшуцца, их разделяя напружаная тишина. Кожен задоволений, что перекричав супротивника. Лаянка скончилася, а проблема засталася. До будущей сустрэчы. На гэты раз обышлося, они покусали один одного. Ну вот, я познакомил вас с моей творчеством, с лирикой, с юмором и моими прозаичными образками. Щиро дякую. Вельми добре. Написано змістовно, пригожа і сенсовно. Ну, може б ще віршів почитали, як здається, так хутко час пройшов, і як кому? Ну, як Мені так маловато. Як слухається, ось такий вірш називається «Дирижер». Вельми я уражваю, коли дирижер махає, стоючи спиною до залу. І ось такий образ, послухайте. Отвергнутый от залы ён, начальник музыки, маэстро, без твару силуэт сдавен, кируя музыкой оркестра. Умовный знак и стройный гук усю простору заполняя, и он кожный такт узмахом рук упевненно доброславляє, криніться й музичний твор, і лється в залі поетично,
там пошум дрэў і зянне зор пераплятаюцца магічна, а на канцы авацыі хор, усплёск эмоцыяў трывалы, і кланяецца дырыжор з усмешкай добраю на твары. Ну, наступны верш это про успамін про майго бацьку. Вось, і назваў яго «Мужчынскія слёзы». Это одна гісторыя з майго дзяцінства. Я памятаю слёзы бацькі, як хлапчуком малым хварэў. Я ад праступнае гарачкі нічога есці не хацеў. Матуля мілая ў бальніцы, і ён між намі на разрыў. Мяне, да ложка ўпаўшы ніцма, паесці крышачку прасіў. Мне мулка, болесна, здаецца, гадзіна нібы 7 начэй, а ён маліўся Богу сэрцам, і слёзы капалі з вачэй. З нябёс адказ мой лёс зазначыў, праз успамін кажу да ўсіх: у час, калі мужчыны плачуць, Бог нахіляецца да іх. Это из моего дзяцінства, тады, напэўна, я яшчэ у школу яшчэ не хадзіў, і вось так уразіла, як бацька маліўся за мяне, як ён прошаў мяне паесці. Дакладна, вельмі дакладна. І цяпер пра матулю. Матуліны вочы, нас бачаць заўсёды, праз ростань, праз ночы, застаўся надоўга іх позірк ласкавы, часамі са смуткам, часамі яскравы. Матуліны словы гучаць у жыцці, матуліны словы гучаць у жыцці нам заўжды адмыслова. Застаўся надоўга нам голас напеўны, той голас уладны, спагадны і пэўны. Матуліны рукі, цяпло іх заўсёды нібы падарункі. На памяць застаўся нам дотык салодкі, іх дотык лагодны, іх дотык дрыготкі. Матуліны вочы, матуліны рукі, матуліны словы, цяпер і для ўнукаў. Ну, а зараз такі верш для кар'ерыстаў, называецца «Матылёк». Сланечнік матылёк прыкмеціў, усеўся на яго жаўтавы круг. Які ён важны і які ён зух, найлепшы з матылёў на свеце. А ветер нечакана наляцеў, дык не паспеў расправіць крылы, схапіла і змахнула сілай так лёгка з трона, на якім сядзеў. Як кар'ерыстам не заўважыць, хто мусіць вопыт для сябе набыць, каб на пасадзе добрай доўга быць, самому трэба нешта важыць. Ну, яшчэ такі верш, я па лесе, і сёння ўжо такого няма па лесе, пасля меліярацыі. Часам прыходзяць тыя думкі, ўспаміну, і вось я напісаў такі верш, называецца «Журба». Я ў журбе, па лазе, што раней шапацела, што ў люстэрка вады з любаваннем глядзела, куст, нібыта клубок, у якім таямніцы, мо таму між кустоў білі з роду крыніцы. Сёння ўжо не журчаць, і лаза памірае, без тугіх каранёў, болей моцы не мае. Зарастаюць лугі, без лазы, чым папала, да лугоў ад тугі, і цікаўнасць пропала. Кожны год адным на
напрамкам, хмары, шэрыя вазы з поўначы прывозяць ранкам першы снег і маразы. Сівер, як наладзіць струны, рады ад яго няма. На лясы, хмызы і руні опускаецца зіма, золь і бель, і смутак доўгі, холад цісне, як здаўна, а раслінам у лядоўні сняцца воля і вясна. Ну, еще про нашу сторонку такие верш. Не помирай, моя сторонка, навек быльем не зарастай, загамани, суладно, звонка моего дзяцінства любы край. Мясціна дзіваў і натхнення, хай для цябе я сёння госць, шануй для новых пакаленняў ты неземную прыгажосць. Дасюль імгненні фотокарткі з трымценнем у душы нашу, пра таямніцы і загадкі паэмы ў памяці пішу. Калі не бачны перспектывы і едуць людзі ў іншы край, прашу цябе, в бядзе шчымлівай, крычы аб тым і нас гукай. Ну, а ось ще такі, ну, не ведаю, які послухати. Не спявайце, камары, мне песню, нудны і пісклявы ваш матыў. Можа, калі выйду я на пенсію, ад душы начуюся тады. Насяджуся ў садзе ці на ганку, буду плесці кош ці што чытаць, слухаць вас і з вечара, і з ранку, ды галінкай млява адганяць. Пра яду і гады. Бабуля дбайна ўнуку клала ў рот. То антрекот, то сыр, то бутэрброд. Ды бедавала ўсё адно тады, што ён нягедлы, кволы і худы. Няма бабулі, помняцца гады. Цяпер унукі сам не малады, хоць мала есць. Аднак жа з году ў год пачаў расці і карак, і жывот. Ну, ось такі, яшчэ ось такі, каб народ душою рос, ды ў вяках не згінуў, з Прагі Біблію прывёз для яго Скарына. Запавет нябёс бы звон абудзіў краіну. З тых часоў да нашых дзён шлях праклаў Скарына. Нам жа памяць бараніць трэба годна, чынна. Сям там помнік і стаіць з подпісам Скарына. Яшчэ вось такі верш. Вялікі Ірад. Ну, больш не, это уже, напэўна, не верш, а Вялікі Ірад. Чаму яго так велічна завуць? Нібыта звесткі не дайшлі праз дзікі нораў і забойствы, як знішчыў ён сваіх сыноў і жонку, на Сына Божага паўстаў, забіў дзяцей у Віфлееме, а ім казалі, лепей быць у Ірада свіннёй, чым сынам. Звярынай постаці яго яшчэ цень блукае, і дух яго то тут, то там, і плодяцца нашчадкі зла, і зноў нясуць пакуты свету, дзе баяцца іх, напэўна, справядлівы той праклён. А хай цябе заўжды баяцца людзі, мо страх вялікі і стварае міф пра велічнасць забойцы. Пра ветэранаў. Сапраўдная праўда знікае пра цяжкія будні вайны, калі сведка яе памірае, яго крыўду
сціраюць званы. Колькі згінула праўды болю, не расказанай назусім, ці яна прарасла любоўю, і ці блізкай стала ўсім. Яна ж з кніжак гучыць іначай, пералікам падзей і дат, ды і музейнае ўсё ламачча не раскажа, чым жыў салдат. Недзе ў целе злуецца куля, пакуль хвілю маўчаць званы. Хай раскажа жывы дзядуля пра сапраўдныя дзеі вайны. Што яшчэ? Ось такі, я жыву у Гомелі, і часам, як заходні вецер дуне туды, адтуль, дзе я нарадзіўся. І вось такі верш трымаўся. Прынясіце вятры мне з радзімага краю пах вясновай вярбы і нябёсаў акраец, кроплю свежай расы з найбагатшых палеткаў, дзе жытоў каласы ціха моляцца ўлетку. Спеў майго салав'я, што на бэзе спявае, срэбны звон ручая, што мне ў сэрца ўпадае. Прынясіце сюды гукі роднага краю, я адтуль, не бяды, добрай весткі чакаю. Ну, напэўна, хопіць. Ну, ви знаєте. Дякуємо, щиро дякуємо. За белым, прыгожым, з яго неўзабаве адрываючыся пачынаюць спадаць адтасаваныя пялёсткі, а пад восень ягады чырвоныя-чырвоныя, колеру крыві, і калі лісты пападаюць, ажно свецяцца чырванню. Бачыце, самыя яркія колеры белы і чырвоны, вясна і восень, а лета як бы і не відно. Можа, нехта скажа, а вішня, яна белая вясною, але ягады чорныя ўлетку. Прашчур, напэўна, прыкмецілі, што калі набліжэй сэрцу і адпавядае душы народа, а хто не разумее гэтага, зялёнае шануе. Зялёнае і ёсць зялёнае, не выспелае, і яно прамежкавае паміж вясною і восенню. Ну і яшчэ, напэўна, будзе цікавы, самасвал называецца. Ці выпадкова, што ў Беларусі выпускаюць самыя магутныя ў свеце кар'ерныя самасвалы Белаз. Невядома, хто і калі падаў такую ідэю, але яна поўная сэнсу. На нашай зямлі спрадвеку нараджалася шмат волатаў і асілкаў. Напрыклад, самы вялікі чалавек у свеце Махноў Фёдар, ростам 285 сантыметраў, нарадзіўся пад Віцебскам. І ён працаваў нават у Нямецчыне ў цырку, выконваў нумар сілавой акрабатыкі. Кажуць, калі быў хлопчыкаў, замест каня выцягнуў воз, якого той не здужаў. Ростам і сілаю быў самы моцны ў свеце, аднак першынство чамусьці аддалі амерыканцу, які быў на дзясятак сантыметраў меншы за яго. Напэўна, ім хочацца быць большымі за іншых, а нашы на самай справе такія ёсць. Бог жа дапаможа нам і надалей. Ніхто ніколі не знішчыць нашу моц. Самасвалы не помнік магутнасці народа, а сімвал яго. Ну, калі, напэўна, яшчэ я пачытаю, так? Да. Ну, а яшчэ каліныя слёзы. Шмат у беларускай зямлі руды, якую называюць каліем. Каліем, каліне, такая аксіёма гаротнай долі. Прашчуры стагоддзямі палівалі сваю зямлю слязьмі і потам. Напэўна, з іх і утварылася тая руда, а не з салёнага градотага
мора, Городотового мора. Чиновники. Чиновники дзіўная сацыяльная праслойка. Яна знаходзіцца як бы паміж молатам і кавадлам, бо атрымліваюць і зверху, і знізу. Як усё ладзіцца ад простых людзей словы падзякі, ад вышэйшых прэмій і ўзнагароды. Калі ж не, з нізоў уздымаецца незадаволенасць, ад кіраўніцтва сыплюцца пагрозы. І самае страшнае з іх пагроза звальнення з працы. І яна нібыта смерць, і таму кожны стараецца круціцца, каб выжыць. Бо што рабіць небараку? Араць не ўмее, капаць не можа. Бывае так прыплюшчыць, чыноўнік аладкай зробіцца, але калі ліха пра мяне, зноў распраўляецца, нібы качка ў замежным вядомым мультфільме. Жывучыя яны, гэтыя чыноўнікі, нават паміж молатам і кавадлам выжываюць. Сустрэча з ветрам. Хто сустракаўся з ветрам, ведае, які ён зменлівы. Вясной у добрым настроі прыемна абдымае, нібы прыціскае да грудзей, пяшчотна казыча твар, рукі, ласкавы бы маці. А разлуецца, калі дык бегае, мітусіцца, смецце раскідвае пыл, паветра шпурляе, аж до схавацца хочацца ад яго, такі ён непрыемны і надакучлівы. Зімою ў маразы нібы дзікім становіцца, зусім ужо нястрыманым, лезе цалавацца, бы п'яны, хапае ўсіх за нос, за шчокі, за вушы, зацалоўвае да чырвані. Наравісты вецер у нас, але да ўсіх аднолькава ставіцца, ганарлівец у яго ўсе роўны. Цуда возера. Лясное возера, ціхае надвор'е, празрыстае, нібы акварыум, бачна, як плаваюць рыбы, і неба адлюстроўваецца ў ім. Калі нахіліцца і паглядзець у ваду, сябе таксама пабачыш бы ў люстэрку. А чараты стаяць роўненька, што салдаты на парадзе застылі на сваім месцы. Раптам пацягнуў ветрык, і возера крывіцца пачынае, пакрываецца рабаціннем ад хваляў, паверхня яго разбіваецца на дробныя кавалачкі, няўтульна, мае адлюстраванне робіцца непрыгожым, чараты пачынаюць хвалявацца і шаптацца аб нечым паміж сабою. Вецер матнее, возера разлавана выходзіць з сябе, хвалі плешчуцца, нібы крычаць, зрываючы пены з губ. Чараты гнуцца да вады, нібы хочуць адказаць, супакоіць, але нічога не трымліваецца, хаос доўжыцца. Вось і возера, нібы чалавек, любіць цішыню. Ну, вось такія. Яшчэ такі увасабленне грэху. То есть, як Біблія паказвае, што такое грэх людзей. І як ён паводзіць сябе. Людзі пакутуюць ад невядомай сілы. Не хочацца рабіць ліхога, а робяць яго. Не хочацца нават думаць, а яно лезе ў галаву. Не хацеў, а зрабіў. І паправіць немагчыма, і стаў злачынцам. Як народ кажа, ад астрогу няма, перасцярогу. Гэтая сіла можа так пажартаваць. Наогул чалавек добры і жадае добрага, але вось гэтая сіла ўсё псуе. Яна завецца грэхом. Бог даў ёй такое найменне. Грэх, нібы жывы, ён спакушае і мучыць душу, захоплівае ў палон, і чалавек нібы нявольнік робіць ліхое. Таму Бог і паслаў свайго сына на крыж, каб знішчыць сілу грэху і вызваліць человечество. Только мы все цураемся воли, хотя и стверждаем, что яна наилепшее добро на свете. Лепшая доля. Классик казал, а для детей наибольшее свято, абы наесціся багата.
У ягоныя часы людзі працавалі з думкаю, каб не галадаць. Воля і дастатак былі іх марамі, раўнаправе паміж беднымі і багатымі, вяршыня справядлівасці. Сёння словы класіка не так успрымаюцца. Мэта добра паб'есці засталася ў дзяцей, але для іх мае іншае значэнне. Хацець усяго, што хочацца, вось так гучыць для іх тая думка пра свята. Ну, а дарослыя, хаця ёсць дастатак, людзі незадаволеныя, мара аб лепшай долі, аб раўнаправі і цяпер жыве. Толькі сэнс не той. Нехта сказаў, што значэнне слоў «не даядаць» у часе мае рознае значэнне. Для бацькоў не даесці ад недахопу ежы, а ў нас ад немагчымасці з'есці ўсё зараз. Незадаволена застаецца ўсё роўна. Дзе ж тая мяжа задаволенасці і лепшай долі? І, напэўна, апошні я прачытаю, это пра майго прадзеда. Ён уже паверыў у Хрыста вельмі, можа, яму было ўжо за 50 гадоў. Але я яго яшчэ памятаю, у школу я хадзіў, ён яшчэ жыў, можа, 84-86 год пражыў. Называецца «Гісторыя бурак». У пасляваенны час прадзед і прабабка сталі шчырымі вернікамі, пачалі жыць паводле Евангелія. А на пачатку шляху заўсёды прыходзяць спакушэнні. Прадзед тады працаваў у калгасе даглядчыкам, карміў і паіў калгасную жывёлу. Аднойчы зімою, калі галаднавата было, увечары, адыходзячы дадому, каб ніхто не бачыў, узяў адзін бурак і паклаў сабе за кажух. З таго бурака можна было зварыць разы 2 баланды, але калі б хто удаў, то можна было атрымаць некалькі гадоў турмы. Такое ў той час здаралася. Прыйшоў да хаты і аддаў бурак жонцы, а яна не абрадавалася, засмуцілася, сказала мужу: «Мы веруючыя, а ты грэх зрабіў, украўшы гэты бурак. Дагэтуль жа неяк жылі, дзякаваць Богу, не памерлі». Прадзед пачуў і шчыра заплакаў. Яны разам схіліліся на калені для малітвы. Уранку, крыху раней, чым заўсёды, ён сабраўся на працу і зноў засунуў за кажух калгасны бурак, занёс яго назад, паклаў на ранейшае месца. Так ніхто з людзей нічога і не ўбачыў. Мае прашуры засталіся верным Божым запаветам і ў той цяжкі час і пакінулі запаветы нам.